Кондрат Крапива, заплабаваны баран. У адным сяле, неважна дзе, хадзіў баран у чарадзе. Разумных бараноў наогул уже нямнога, а гэты дык дурней дурнога, не пазнае сваіх варот. Відаць, што галава слабая, а лоб дык вось наадварот. Такога не стручаў ніколі ў бая. Калі няма разумніка другога, пабіцца каб удвух, так ён разгоніцца і ў сцену бух! У іншага і выскачыў бы і дух. А ён нічога. І вось за дурасць гэту яго вучоным раз празвалі, нік на смех. А чтоб двара не парабег, на шыю прывязалі мету. Вось, кажуць, і дыплом табе. Што гэта за дыплом? Баран ні мя, ні бе. Аднака ж перад кочкаю пачаў ён ганарыцца. А што ж ты думала, сястрыца? Хіба мне пахваліцца няма чым? Дыплом я заслужыў, здаецца ж, галавою. І не раўняйся ты са мною. Аб гэтым лепей памаўчы, сказала яму кошка. Каб ты быў разумнейшы трошкі і разумам раскінуць мог авечак, то зразумеў, што ганарыцца нечым, бо заслужыў ты свой дыплом не галавой, а лбом. Другі баран ні бе, ні мя, а любіць гучнае імя.